Хто галоўны канкурэнт Ільі Шкурына ў Легіі? Гэта камерунец Жан-П'ер Нсаме. Непаўнагадовым ён пераехаў у Францыю. Выхоўваўся ў Анжэ і дэбютаваў за клуб на дарослым узроўні. У 2015 годзе ён маладым патрапіў у скандал. Яму далі 3 гады умоўна за жорсткае абыходжанне з дачкой і штраф 50 000 еўра. Далей форвард гуляў у Д2 за швейцарскі сервет. Потым за 900 000 еўра перайшоў у Young Boys, дзе разрываў 6 гадоў. Правёў там 242 матчы і забіў 140 мячоў. Нсаме таксама пагуляў у Італіі, а летам 2024 патрапіў у Легію. Дэбютны кавалак у Польшчы ён правёў слаба і нават ездзіў у арэнду. Але ў гэтым сезоне пачаў запальваць. Выбіў Шкурына з асновы і аформіў 6+1 за 10 матчаў. Фанаты параўнаюць яго з Кінг-Конгам. Ці будзе яшчэ шанец у Шкурына праявіць сябе?